Во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. Пане Єзу, хочу затрымацца на хвіліну і паразважаць над тым, што адбылося паміж прыторыяй Пілата і вяршыняй гары Кальварыі, што адбылося пасля таго, як асудзілі цябе на смерць і што здзейснілася ў велікодную раніцу. Пакорна прашу цябе, ўзялі мне сваю ласку, каб праз разважанне над тваім цярпеннем я мог лепш зразумець тваю бязмежную любоў і адказаць на яе сваім жыццём. Прагну таксама атрымаць адпуст, звязаны з гэтым набажэнствам. Я ахвярую яго за душы ў чыстцы. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Христе, змилуйся над нами. Стація перша. Єсус осуджений на смерть. Кланяємося Тобі, Пане Єзу Христе. Усё чалавецтва з'яўляецца народам, які Езус хоча паяднаць з Айцом. Христос прымае прысуд смерці, каб уратаваць чалавека ад вечнай смерці. Ён асуджаны за нас, каб кожны мог атрымаць прабачэнне ўсіх грахоў. Дзякую Табе, Пане Езу, за Тваю бязмежную любоў. Няхай яна стане вызваленнем для душаў у чыстцы. Вечны адпачынак дай ім, Пане. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Христе, змилуйся над нами. Стація другая. Єсус бере крыж на свае плечы. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Крыж, як прылада пакуты, быў для Езуса не толькі кавалкам цяжкага дрэва. Ён меў яшчэ іншы сэнс, нададзены Айцом. Крыж увасабляў цяжар усіх грахоў, учыненых людзьмі, а таксама цяжар цярпення, неад'ёмнага ад лёсу чалавека. Пане Езу, дзякуй, што Ты усклаў крыж на свае плечы. Гэты крыж маіх здрадаў, нявернасці і абыякавасці да Тваей любові. Няхай Твой крыж будзе таксама надзеяй на збаўленне для душаў, якія церпяць у чыстцы. Вечны адпачынак дай ім, Пане. Вітай, Марія, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Христе, змилуйся над нами. Стація трэцяя. Езус падае першы раз пад цяжарам крыжа. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Пане Езу, перапрашаю Цябе за першы грэх у маім жыцці і за ўсе наступныя.
якія як вострая дзіда паранілі Тваё цела. Абмый мяне ў крыві ранаў Тваіх і пагасі ёю полымя чыстца. Вечны адпачынак дай памерлым панiem, Ojcze nasz, który jest u niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje. Будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Ty za nas cierpiał od ranów, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja czwarta. Pan Jezus сустракае на крыжовым шляху свою Найсвятейшую Маці. Кланяемся Тебе, Пане Езу Христе. Хто ж устрымаецца ад смутку, убачыўшы маці, якая церпіць разам з сынам? Набачыць, як за людскія правіны пакутуе Езус, яе адзіны сын, як яго бичуюць, Маці Найсвяцейшая, няхай цярпенне Езуса і цярпенне Езуса і цярпенне Тваё, што раніла Тваё сэрца падчас сустрэчы з сынам на крыжовым шляху, прынясе палёгку і суцяшэнне душам, якія церпяць у чыстцы. Вечны адпачынак дай памерлым панiem. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty między żonami i błogosławiony plod ulonia Twojego Jezus. Ty za nas cierpiał od ranów, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja piąta. Симон Киринейский допомагає Єзусу нести криш. Кланяємося Тобі, Пане Єзу Христе. Боялися, што не дойдзе, што памрэ па дарозе, таму прымусілі Симона Кіринейца яму дапамагаць. Пане Езу, уліў маё сэрца Тваю любоў, каб я любіў усіх людзей, якіх сустракаю на маім жыццёвым шляху, так, як Ты. Няхай гэтая любоў заахвочвае мяне да ахвяры за душы, якія церпяць у чыстцы. Вечны адпачынак дай памерлым панiem. Witaj Maryja, Ojcze nasz, który jest u niebie, święci się imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, будь воля Твоя, jak u niebie, tak i na ziemi. Jak i Ty za nas cierpiał od ranów, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja szósta. Uzнагарода за любов. Кланяемся Тебе, Пане Езу Христе.
Пане Езу, ці мог хто без жалю глядзець на Твой твар, прабіты, пабіты, зранены, адкрываўлены. І вось жанчына з бескарэслівай любові дае Табе палёгку, выціраючы Твой твар. Ты, які не забываеш ніводнага добрага ўчынку, адорваеш яе адбіткам свайго твару на хусце. Пане Езу, няхай заўсёды суправаджае мяне імкненне перапрашаць Цябе за грахі свае і іншых, а таксама за душы ўчысцу. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысте, змілуйся над намі. Стацыя 7. Езус падае другі раз пад цяжарам крыжа. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. Ужо другі раз цяжар грахоў свету прымусіў Езуса ўпасці. Грэх пазбаўляе чалавека годнасці, якую зноў вяртае яму Езус, падаючы на крыжовым шляху. Пане Езу, няхай Твая бездапаможнасць і стома стануць маёй сілай. Праз Тваё балеснае падзенне адчыні памерлым брамы неба. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане. Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твое, прыйдзі валадарства Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысте, змілуйся над намі. Стацыя 8. Езус спачувае жанчынам Єрусалімським. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. Прычынай цярпення Езуса быў грэх. Слёзы спачування павінны быць злучаныя са слязамі жалю, плёнам якога з'яўляецца навяртанне. Пане Езу, прашу Цябе аб такім жалю за свае грахі. Прашу таксама за тых, хто церпіць у чыстцы, асабліва за тых, хто не захацеў пачуць Твайго закліку да пакаяння. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты паміж жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысте, змілуйся над намі. Стацыя 9. Езус падае трэці раз пад цяжарам свайго крыжа.
Кланяемся Тебе, Пане Иису Христе. Нічога дзіўнага, што пад такім цяжарам Езус падае зноў амаль што ў канцы свайго шляху. Плечы не вытрымалі цяжару крыжа, калені задрыжэлі. Знясіленасць і жахлівыя пакуты былі прычынаю гэтага падзення. Езус страціў прытомнасць. Пане Езу, дзякуй Табе за гэтае балеснае падзенне. Прашу Цябе, няхай яно дасць сілу тым, каму цяжка пазбавіцца ад дрэнных звычак, а мяне няхай умацуе ў добрых імкненнях. Няхай гэты боль, які Ты перажыў, прынясе палёгку тым, хто церпіць у чыстцы. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане. Ojcze nasz, który jest u niebie, święci się imię Twoje, przyjdź wладарство Twoje, будь воля Твоя, jak u niebie, tak i na ziemi. Ty za nas cierpiał od rana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 10. Z Jezusa zdzierająca dziennie. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste. Jezu, калі здзерлі з Цябе адзення, усе раны ад бичавання зноў адкрыліся на Тваім целе і пацякла з іх кроў, што пакрыла Цябе нібы вопратка, якую з Цябе ўжо больш ніхто не мог забраць. Пане Езу, дзякуй Табе за боль і дар крыві, якая стала крыніцаю нашага збаўлення. Спашлі яе кроплі ў чысцец, каб стала яна выбаўленнем для тых, хто там знаходзіцца. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане. Ty za nas cierpiał od rana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 11. Ukrzyżowanie Jezusa. Kłaniam się Tobie, Panie Jezu Chryste. Panie Jezu, Ty przyjął samую straszną śmierć ukrzyżowania. Kto zmoże zrozumieć Twój niewymowny ból, kali przybивали Twoje ruki i nogi do krzyża? Такой была Твоя ахвяра за наши грехи, за невыконание Божьих заповедей, за погарду Твоей любовью. Пане Езу, чим же я адудзячу Табе за Твое укрыжаванне? Хочу поступать заўсёды згодна з Твоей святой воляй. Прашу Цябе праз Твои раны, давядзі душы, якія церпяць у чыстцы, да вечнай хвалы. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане. Ojcze nasz, który jest u niebie, święci się imię Twoje, przyjdź wладарство Twoje, будь воля Твоя, jak u niebie, tak i na ziemi.
Ти за нас терпів од ран, Єсу Христе, змилуйся над нами. Стація 12. Пан Єсус помирає на крижі. Кланяємося Тобі, Пане Єсу Христе. Твоя смерть, Пане Єсу, стала для нас криницей нового життя. Ти поєднав нас со своїм Отцом, здійснюючи справу откуплення. Твоя смерть стала нашим вибавленням. Єсу, решту моєго життя хочу переутворити у неспинну подяку за Твою любов, яка виявилася у смерті на крижі. Нехай Твоя смерть буде умацованням для усіх канаючих, а для терпячих участю брамой у неба. Вічний відпочинок дай померлим, Пане. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з Тобою, благословленная Ти між жінками, і благословлений плод улоння Твоєго, Єсус. Ти за нас терпів од ран, Єсу Христе, змилуйся над нами. Стація 13. Єсуса здимають з крижа. Кланяємося Тобі, Пане Єсу Христе. Маці святая, болючыя раны, якія цярпеў укрыжаваны, захавай у душы маёй. Пад крыжам хачу стаяць побач з Табою, далучыцца да Твайго смутку і горка плакаць. Марія, Маці Езуса і моя Маці, дзякуй Табе за ўдзел у цярпеннях Езуса. Дапамажы мне вытрываць у добрым, а тых, хто церпіць у чыстцы, прывядзі да Езуса. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане. Твоей обороне отдаемся. Ты за нас терпел от ран, Єсу Христе, змилуйся над нами. Стація 14. Єсуса кладуть у гробницю. Кланяємося Тобі, Пане Єсу Христе. Нібыта ўсё скончылася, але гэта быў толькі пачатак перамогі Езуса над смерцю, перамогі, якая зазяла ўваскрасеннем у велікодную раніцу. Езу, жыццё і воскресенне нашае, дазволь, каб Тваёй моцаю я перамагаў у сабе і вакол сябе зло і грэх. Езу уваскрослы, увядзі ў вечную радасць усіх, хто яшчэ пазбаўлены Твайго святла. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане.
Ojcze nasz, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Ty za nas cierpiał od ranał, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie Jezu, niechaj гэтае разважанне над мукай Тваёй будзе праяўленнем Цябе і ўдзячнасцю, будзе праслаўленнем Цябе і ўдзячнасцю за справы адкуплення. Прашу, захавай у маёй памяці вобраз Твайго крыжовага шляху, асабліва смерці на крыжы, няхай думкі пра яе і Твая ласка, Пане, схіляюць мяне да пакаяння і пакуты за грахі мае і тых, хто церпіць у чыстцы. Вечны адпачынак дай памерлым, Пане. Каб атрымаць адпуст з гэтай малітвы, Ojcze наш, который есть у небе, свяціся імя Твое, прыйдзі владарства Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на землі. Witaj Maryja, pełna łaski, Pan z Tobою, błogosławiona Ty pomiędzy żonami i błogosławiony plod łonia Twojego Jezus. Chwała Ojcu i Synu i Duchu Świętemu. Pan z Wami. Niechaj błogosławić Was Bóg Всемогутний, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Dziękuję Panu Bogu.
У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Аминь. Пан з вами. Дорогие браты и сестры, як вы памятаете, что нам подарили несколько таких литургичных речей, и я показывал вам пару дней назад, это с Германии, там бывает такое, что закрывают костелы и передают речи литургичные. Тут келих, вось у яким складається найсвятейшая ахвяра, а это мы называем циборіум, або пушка, яка знаходиться у табернакулю. Я їх віддав майстру, каб аднавіць, яны зараз прыгожа выглядзяць, даволі прыгожыя, вельмі такія прыгожыя два прадметы, адноўленыя. Поэтому зараз мы поблагословим их, каб их мы могли уживать подчас литургии. Дорогие браты и сестры, речи, які знаходяцца на алтары, мы асаблівым чынам благословляем на знак того, что з гэтага моманту яны будуць прызначаны выключна для Божага культу. Узнесем наши молитвы до адзінага Бога, каб Ён умацаваў нас сваім благословленнем. Молимся. Благословленный Ты, Боже, бо праз Сына Свайго, посредника нового заповету, Ты ласкаво приймаєш наше поклонение и щедро спосилаєш свои дары. Благослови гэтыя речи, цибори, и благослови так само келих, призначенные для келих патену, призначенные для цэлебрацыі Божага культу, каб яны былі знакам нашага пакланення і садзейнічалі ўзрастанню нашай пабожнасці. Праз Христа Пана нашага. Хвала Отцу і Сыну і Духу Святому, як было і вечныя. Аминь. Падчас гэтай святой імшы я малюся за памерлых Александра, Элеонору, Александра, Браниславу, Регину, Тадеуша, Ядвигу, Яна, Марию, Ивана и за всех померлых семей Вяскевич и Черник. Ksiądz Кирилл молится за парафиян. Перапросим Бога за наши грехи, каб мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, заусёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога наш. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Просим Тебе, Пане, отпусти провины Твоего народу, каб мы были вызволены з греховных путов, у якія трапили праз нашую слабость, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе и владарить у едности Духа Святого Бог, праз усе веки вечные. Аминь. Сідайте. Читання книги пророка Єремії. «Я чув поголоски многих, страх навокал, викрийте, і ми викриємо його. Усе, що були у згоді со мною, чекають падіння майго. Може, удасться, яны кажуть, подмануть його. Тоді переможем його і отпомстим йому.
Але пан са мною, як магутны волат, таму ганіцелі маі спатыкнуцца і скарацца, пасяромяцца сваім падзеннем, і будзе ім вечная і непазбыўная ганьба. Пане магуццяў, які выпрабоўваеш праведніка, ты глядзіш на задумы і сэрца. Прашу, каб я ўбачыў тваю помсту над імі. Бо адкрыў табе сваю справу. Спявайце пану, праслаўляйце пана, бо пан уратаваў жыццё беднага ад рукі злачынцаў. Гэта Слова Божае. Покликал пана, и он почув мой голос. Покликал пана, и он почув мой голос. Буду любить тебе, пане, моц моя, пан моя скала и твердыня, ён мой збавца. Покликал пана, и ён почув мой голос. Бог мой, оборона моя, на яго спадзяюся. Шчыт мой, моц збаўлення майго, моя крепость. Покличу пана годнага хвалы, и от ворогов моих вызволены буду. Почув мой голос, у своей недолі я покликал пана, покликал моего Бога. И он почув мой голос со своей святыни, и плач мой дойшов до ягоных вушей. Покликал пана, и он почув мой голос. Хвала Тебе, Слово Божие, хвала Тебе, Слово Божие. Славы Твоє, пане, есть духом и життєм. Ти маєш слави вічного життя. Хвала Тобі, Слово Божие. Пан з вами. Читання святого Євангелія поводле Яна. У той час юдеї знов узяли камяні, каб укамінаваць Єзуса. Але Єзус сказаў ім: «Шмат добрых учынкаў паказаў я вам ад Айца. За які з гэтых учынкаў хочаце камінаваць мяне?» Юдеі адказалі яму: «Не за добры ўчынак хочам укамінаваць сябе, а за блюзнерства і за тое, што ты, будучы чалавекам, робіш сябе Богам». Езус адказаў ім: «Ці не напісана ў законе вашым, я сказаў, вы багі? Тыя, да каго было скіравана Слова Божае, названы багамі, а Пісанне нельга парушыць. То чаму ж вы гаворыце таму, каго Айцец асвяціў і паслаў у свет, блюзнерыш, за тое, што я сказаў, я Сын Божы? Калі я не раблю справы Айца майго, не верце мне. Аднак, калі раблю і не верыце мне, паверце справам маім, каб пазналі і ведалі, што Айцец ува мне, а я ў ім». Тады яны зноў намагаліся схапіць яго, але ён ухіліўся ад рукі іхняй і пайшоў зноў за Ярдан на месца, дзе спачатку хрысціў Ян. І заставаўся там. Многія прыйшлі да яго і казалі: «Ян не ўчыніў ніводнага цуду, але ўсё, што Ян казаў пра яго, было праўдай».
і шмат хто паверыў там у яго. Гэта слова Пана. Присядьте на хвилинку. Сёння мы чуем, як з Єзусам змагаюцца тыя людзі, якія бачылі яго учынкі, слухалі яго пропаведь, бачылі цуды, але іх сэрца было замкнёна на тое, каб прыняць Божае Слово. Гэта найбольшае, у чым дакарае Езус чалавека, у думцы аб самазбаўленні, аб самадастатковасці, чым якраз грашылі многія юдэі, іх прадстаўнікі, іх эліта, фарысеі, садукеі, кніжнікі. І Езус ставіць ім у прыклад у іншым месцы распусніц, мытнікаў, іншых яўных грэшнікаў, якія прызналіся ў сваім бяссіллі, у сваёй слабасці і змаглі прыняць Божае Слово. Езус кажа, што яны раней за вас, за тых, хто выконвае розныя рытуалы, ідуць да Божага валадарства. Мы усе людзі з рознымі слабасцямі, але просім Бога, каб Ён падказваў нам, як выпраўляцца, і ў першую чаргу удзячны Яму за тую ласку, якую Ён нам дае. Не будзе, напэўна, дня, калі ў нас не будзе ніякага граху, заўсёды маем з ахвотай прыбягаць да Божай міласэрнасці, у першую чаргу ў сакраменце споведзі, але старацца выпраўляцца, але не сваімі сіламі, з Божай дапамогай. Нема ідэальных сем'яў, ідэальных людзей, як адныя два бацюшкі праваслаўныя паміж сабой размаўлялі. Адзін кажа: «Мая жонка, яна ўжо як сапраўдны анёл», а другі кажа: «А мая жонка яшчэ жывая». І просім, каб мы былі такімі жывымі людзьмі, якія будуць давяраць сябе Божай міласэрнасці. Амен. Праз Езуса Хрыста з верою знясём да Бога Айца нашыя супольныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён імкнуўся да сапраўднай еднасці ўсіх людзей і спрыяў усталяванню міру на зямлі. Цябе просім. Молімся за дыяканаў, якія ў гэтым годзе рыхтуюцца да прыняцця прэзбітарскага пасвячэння, каб напоўненыя Духам Святым яны былі вернымі прапаведнікамі Божай праўды. Цябе просім. Молімся за багатых людзей, каб яны жылі не толькі для сябе, але памяталі пра тых, хто знаходзіцца ў патрэбе. Цябе просім. Молімся за памерлых, асаблівым чынам даручаем падчас гэтай імшы добраму Богу памерлага Аляксандра, Элеанору, Аляксандра, Браніславу, Рэгіну, Тадэвуша, Ядвігу, Яна, Марыю, Івана і за ўсіх памерлых сям'і Яскевіч і Чэрнік, каб добры Бог узнагародзіў іх вечным жыццём. Цябе просім. Молімся за нашу эўхарыстычную супольнасць, каб падчас Вялікага посту мы аднавілі ў сабе ласку Хросту. Цябе просім. Усемагутны Божа, з міласэрнасці сваёй удзялі нам дары, аб якіх у Цябе з даверам просім. Праз Хрыста, Пана нашага. Напой жыццёвы з неба нам спасланы, і крыніца Отца збаўлення. Ты О, святая,
Молитесь, браты и сестры, каб мою вашу я ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Милосердный Боже, дай нам заўсёды годно стоять при Твоим алтары и Тебе служить. Каб праз удзел у найсвяцейшай ахвяры могли мы атрымаць збаўленне праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. Угору серцем. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты праз муку Твайго Сына даў збаўленне ўсяму свету, які, дзякуючы за ласку адкуплення, праслаўляе Тваю веліч, бо на крыжы адбыўся суд над грахамі свету і зазяла моц Хрыста ўкрыжаванага. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй, асанна на вышынях, благословленный той, хто прыходзіць у імя Пана. Асанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо пра Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце, ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыстя. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другого прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш Найсвяцейшай Паннай, Богородицей Марыяй, са святым Юзефам і абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі слаўнымі мучанікамі, святымі арханёламі Михалом, Рафалом і Габрыэлем, са святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам І ўсімі святымі, пра заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу, просім Цябе, Пане,
Няхай гэта ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будзь ласкавы ўмацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табой адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О, добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале, праз Хрыста, Пана нашага, праз якога дорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа с Христом и в Христе, Табе, Боже Ойча всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Просим Отца Небесного, каб отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Ойча наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокой дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы до всяка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего Иисуса Христа. Пане Єзу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, ки живешь и володариш на веки вечные, а супокой Пана нехай завсёды буде з вами. І з Духом Твоїм. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою, с Духом Твоим, супокой с Тобою. Это поєднання тіла і крові Пана нашого Ісуса Христа, нехай допоможе нам приймаючим його досягнути життя вічного. Баранку Божий, який Береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас супокоем. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоную, Пане, я не вартий, каб Ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя.
зладзіць усё. Молимся. Ойче ласкавий, нехай завсюди оховує нас прийнятий сакрамент і стереже нас від усілякої шкоди. Раз Христа Пана нашого. Амен. Святий Архангелі Михайлі, хто прийшов до сповіді і ще не посповідався, зараз після імши посповідаємо. Пан з вами. Схилите головы на благословление. Всемогутный Боже, спошли своим слухом потребную ласку и отули их Твоей опекой. Каб яны, вызволены от усяго злого, служили Тебе со спокойным сердцем праз Христа Пана нашего. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Побияние наш.